Недахоп месцаў для паркоўкі. Біч вялікіх гарадоў у апошні час стала сапраўднай праблемай і для невялікага Брэста. Сёння горад не здольны ўмясціць 150 тысяч адзінак зарэгістраванага транспарту. Ці магчыма вырашыць праблему ў кароткі тэрмін? Даведаемся з першага матэрыялу выпуску. На тэрыторыі Брэста сёння існуе 14 аўтамабільных стаянак, яўна недахоп іх колькасці на твары горада. Транспорт припаркованы на газонах, проезжей частцы и тротуарах. Недостаточно. Я считаю, что недостаточно. Машин очень много. Особенно в центре города вообще стать негде, не на Дзержинской улице, не на бульваре Шевченко, около гостиницы «Беларусь». Асаблівую ж вастрыню праблему набываюць цэнтральнай частцы горада. Як вынік, заторы, аварыйна-небяспечныя умовы праезду і іншыя нязручнасці. Штодзень супрацоўнікі ДАІ з месцаў, дзе забаронена стаянка, эвакуіруюць до 15 авто. Тым не менш разумеюць, аднымі пакаральнымі методамі праблему не вырашыш. По улице Будённого, Дзержинского и Маяковского наши предложения когда-то, которые мы предлагали, нашли как бы поддержку в горисполкоме в плане того, чтобы организовать там одностороннее движение. Мы в план программы на следующий год будем как бы закладывать изменения в организацию движения, дорожного движения по этим улицам и организовывать одностороннее движение. На самой же справе карані транспортнай праблемы Брэста, як патлумачыў галоўны архітэктар горада Олег Ляшук, трэба шукаць глыбей. У той час, калі праектавалася цэнтральная частка горада, сустрэць аўтамабіль на брэсцкіх вуліцах было рэдкасцю. Адсюль і памеры двароў, і адпаведна дарог. У мегаполісах выйсце знайшлі з будаўніцтвам шматузроўневых паркінгаў. Для Брэста гэта адзін варыянт, але самастойна гораду, бюджэт якога ў першую чаргу прадугледжвае сродкі на будаўніцтва школ, бальніц, шэраг шматузроўневых стаянак задача непад'ёмная. Кошт адной такой на 50 машинамесцаў 7 мільярдаў рублёў. А каб увогуле выкараніць пытанне недахопу парковак у Брэсце, такіх спатрэбіцца 24. Да інвестары, узважыўшы затраты і прыбыткі такога бізнесу, збеглі, і ўсё ж на адзін такі эксперимент город вырашыўся. Мы сделали проект стояночки на востоке, в районе улицы Гродненской. Стояночку запроектировали на 50 мест. Мы собираемся вот ее построить и посмотреть, как будет она эксплуатироваться, кто туда пойдет. Теоретично есть магчымасць кооперативного будаўніцтва стаянак. Однако, улічваючы той факт, что машинамесца абыдзецца гаспадару ў 14 тысяч долларов, жадаючых пакуль небагата, вось і атрымліваецца замкнутае кола. Каб расчапіць яго, патрэбны як мінімум час і сродкі. Ад самих же удзельнікаў дарожнага руху цярпялівасць і ўзаемапавага. Што тычыцца новых мікрараёнаў, тут, улічыўшы памылкі мінулага, у забудове прадугледзелі паркоўкі з разлікам одно машинамесца на сям'ю, у двары, а для тых, кому дазваляе кашалёк на цокольным паверсе дома. Дарэчы, подземные паркинги сябе оправдали полностью. Все, кто владельцы, они все пользуются и ставят машины. То есть свободных мест нет? Свободных мест нет. Пакуль таких домов у Брэсце толькі два, але, магчыма, яны не апошнія, разумеючы усю вастрыню пытання. Ірына Нікіціна, Александр Сівіцкі, Василь Палхоўскі, абласныя навіны, Брэст.